У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Amen. Ласка Пана нашого Єсуса Христа і любов Бога Отця, і єдність Духа Святого нехай будуть з усіми вами. Сьогодні відзначаємо свято Хресту Пана. Бог, який об'явився нам у чоловічому тілі, Бог, який об'явився трьом королям, об'являється сьогодні нам під час хресту. Почуємо у Євангелії такі слова: «Ти, мой син умилований». І сьогодні так само варто нам усім відновити те, об чим наші батьки, наші близькі, а може ми самі Богу об чим обіцяли, що обіцяли виконати під час хресту. Я молюся за всю нашу парафію, прошу об ласці здоров'я для усіх хворих та усіх тих, хто хворіють з нашої парафії. Так само молимося о Божому благословенні для всієї нашої парафії і молимося об житті вічному для усіх померлих з нашої парафії. Каб ми могли годно удзельнічати у гэтай святой Евхаристии, перапросім Бога за наші грехи. Сповідаюся Богу всемогутному и вам, браты и сестры, что за наши грехи, моя вина. Тому прошу найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх ангелов и святых, и вас, браты и сестры, помоліться за мене до Пана Бога нашого. Нехай змилується над нами Бог усемогутний, і, відпустивши нам грехи, доведе нас до життя вічного. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане,
Усемагутны вечны Божа, пасля хрышчэння ў Ярдане Ты урачыста абвясціў, што Христос, на якога сышоў Дух Святы, гэта Твой Сын умілаваны. Дай просім, каб усыноўленыя Табою і адроджаныя з вады і Духа Святога заўсёды жылі мы ў Твоей любові. Праз Христа, Пана нашага Езуса Христа, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Читання книги пророка Исаии. «Сасмаглыя, усе ідзіце да водаў, і вы, якія не маеце срэбра, ідзіце. Ідзіце, купляйце без срэбра і без платы віно і малако. Навошта вы адважваеце срэбра за тое, што не ёсць хлебам, а працу сваю за тое, чым нельга насыціцца? Слухайце уважліва мяне і спажывайце дабро, і няхай душа ваша нацешыцца тукам. Схіліце вуха сваё і прыйдзіце да мяне, паслухайце, і жыць будзе душа ваша. І дам вам запавет вечны, нязменны ласкі для Давіда. І вось я учыніў яго для народаў сведкам, правадыром і настаўнікам для народаў. Вось ты паклічаш народ, якога не ведаў, і народы, якія не ведалі Цябе, пабягуць да Цябе, дзеля Пана Бога Твайго і святога Ізраіля, бо Ён усхваліў Цябе. Шукайце Пана, пакуль Ён дазваляе знайсці сябе. Клічце Яго, пакуль Ён блізка. Няхай бязбожны пакіне шлях свой, а чалавек беззаконны свае намеры. Няхай вернецца да Пана, і Ён змілуецца над ім, да Бога нашага, бо Ён шчодры на прабачэнне. Бо мае думкі, гэта не вашыя думкі, і вашыя шляхі не мае шляхі, гаворыць Пан. Бо як нябёсы узвышаюцца над зямлёю, так шляхі мае над шляхамі вашымі і думкі мае над думкамі вашымі. Падобна, як дождж і снег падае з неба і туды не вяртаецца, але поіць зямлю і робіць яе урадлівай, і яна родзіць, прыносіць плён, сейбіту і хлеб для таго, хто ёсць. Так і слова маё, якое выходзіць з вуснаў маіх, не вернецца да мяне без плёну, пакуль не спакоіць тое, што я хацеў, і поспехам дасягне таго, дзеля чаго я паслаў яго». Гэта Слова Божае. Будете черпать воду, скрыница успавления. Будете черпать воду, скрыница успавления. Вось Бог мое успавление, но я Господеюсь и бояться не буду, бо Пан моя моц и моя песня, и Он стал моим спавлением. Вы с радостью будете черпать воду, скрыница успавления. Будете черпать воду, скрыница успавления. Прославляйте Пана, закликайте имя Яханное и обвящайте сярод народов справы Яго. Нагадывайте, что
будете черпать воду, скриниця збавлення. Спявайте Пану, бо Он учинил великие речи. Обвестите это по всей земли. Веселися и радуйся, жихарка Сиону, бо великий сярод тебе святый Израиля. Будете черпать воду, скриниця збавлення. Читання першого послання святого апостола Яна. Умілованыя, кожны, хто верыць, што Езус ёсць Месія, ад Бога народжаны, і кожны, хто любіць таго, хто нарадзіў, любіць і народжанага ад Яго. Патым пазнаём, што мы любім дзяцей Божых, калі любім Бога і выконваем запаведзі Яго. Бо любоў да Бога ёсць у тым, каб мы выконвалі Ягоныя запаведзі. А запаведзі Яго не з'яўляюцца цяжкімі. Бо ўсё, што народжана ад Бога, перамагае свет. І гэтай перамогай, якая перамагла свет, ёсць наша вера. Хто ж перамагае свет, калі не той, хто верыць, што Езус ёсць Сынам Божым? Езус Христус прыйшоў праз ваду і кроў і праз духа. І не толькі праз ваду, але праз ваду і кроў. І дух сведчыць пра Яго, бо дух – гэта праўда. Бо трое тых, хто сведчыць, дух і вада і кроў. І гэтыя тры адно. Калі мы прымаем сведчанне людзей, то Божае сведчанне большае, бо гэта ёсць сведчанне Бога, якое Ён даў праз Сына Свайго. Гэта Слова Божае. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Убачив Ян Єзуса, який йшов до Його і сказав: «Ось ягньо Божеє, якое бере на себе грех світу». Аллилуйя. Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Марка. У той час Ян Хреститель прапаведаваў, кажучы: «Ідзе за мною мацнейшы за мяне, якому я не варты, нахіліўшыся, развязаць раменчык на ягоных сандалях. Я хрысціў вас вадою, а ён будзе хрысціць вас Духам Святым». І сталася ў тыя дні, прыйшоў Езус з Назарэту, што ў Галілеі, і быў ахрышчаны Янам у Ярдане. І адразу, калі выходзіў з вады, убачыў нябёсы раскрытыя і духа, як голубя, сыходзячага на яго. І пачуўся голас з нябёсаў: «Ты сын мой умілаваны, цябе упадабаў я». Гэта слова Пана. Ян Хрысціцель, калі распачаў сваю дзейнасць на пустыні, хрысціў людзей на знак пакаяння. Прыходзілі да яго, як мы чытаем у Евангеліі, вялікія натоўпы людзей, каб прыняць гэты хрост Яна, хрост пакаяння.
Гэта быў трошку іншы абрад хросту, той, які мы зараз маем, ну, зусім, можа, іншы, бо зусім іншай катэгорыі. Гэта быў толькі вось менавіта сімвал таго пакаяння, падрыхтоўка, як ён сам казаў, да таго, хто ідзе за мною, каму я не варты развязаць гэты сандавак, раменчык на сандавах ягоных. І вось паўстае заўсёды пытанне такое падчас, можа, вось чаму мы адзначаем гэтае свята хросту Пана, бо Христос, які не меў граху, прыйшоў да яго, каб прыняць гэты хрост пакаяння. Сёння вось у чытанні прарока Ісаі было шмат прыгожых слоў, калі былі вось такія словы, у якіх кажа сам Бог праз прарока Ісаі. Ён кажа: «Мае думкі гэта не вашыя думкі, і вашыя шляхі не мае шляхі, гаворыць Пан». Таксама вось можам сказаць, што Бог, ён сапраўды дзейнічае інакш. Ён дзейнічае ў той спосаб, на які чалавек не спадзяецца. Чаму Бог выбраў менавіта якуюсьці сціплую дзяўчыну, а не прыйшоў, не паслаў свайго анёла, ну, напрыклад, да жонкі імператара Рыму, так? Гэта было б найпрасцей, каб Месія нарадзіўся вось менавіта. Альбо, напрыклад, вось да жонкі хоць бы гэтага пракуратара Понція Пілата, альбо да якойсьці іншай заможнай жанчыны, але выбраў вось звыклую дзяўчыну Марыю. Таксама вось Бог уцелавіўся, прыйшоў у целе і нарадзіўся у звыклай стайні, у гэтым хлеве, вось у гэтых яслях, не ў багатым каралеўскім палацы. Таксама Бог вось хоча быць настолькі блізка з людзьмі, настолькі прыняць гэтыя чалавечыя слабасці, што прыходзіць і становіцца ў чаргу вось гэтага натоўпу грэшнікаў, тых, хто хочуць прыняць пакаянне, разам і прымае хрост ад Яна Хрысціцеля. Вось такі наш Бог. Калісьці ў старажытным касцёле першыя хрысціяне, вось, выконваючы загад Езуса Хрыста: «Ідзіце, хрысціце ўсіх у імя Отца і Сына і Духа Святога», вось мелі такую, ну, як сказалі б зараз, фармацыю, пэўны такі вось этап у жыцці, калі кандыдат прыходзіў да хрышчэння, ён павінен быў хадзіць на гэтую падрыхтоўку 3, а дзесьці кажуць і 5 гадоў у некаторых вось рэгіёнах, некаторыя касцёлы так мелі вось такі час, калі той, хто хацеў быць ахрышчаны, ну, павінен быў вось быць, ну, такім стане кандыдата. Гэты час называўся катухаменат. Ось той, хто прыгатавліваўся да хросту. Шмат было там такіх розных выпрабаванняў. Былі людзі, якія уводзілі гэтага чалавека ў касцёл, у яго вось тлумачылі яму веру, абвяшчалі Евангелія. Падчас Вялікага посту касцёл даваў гэтым людзям 2 такіх вось падарункі. Адно з іх было малітва «Ойче наш», якая была пэўным такім скарбам касцёла, а другім такім вось такой жамчужынай касцёла, такім скарбам было гэта вызнанне веры, у што мы верым, у той сімвал веры, які мы кажам кожную нядзелю і кожную ўрачыстасць і свята. Гэта вось былі такія 2 падарункі, пасля якіх чалавек, іх прымаючы, падчас Пасхі прымаў хрост, урачыста вось уваходзіў у супольнасць касцёла. Хрост выглядаў таксама трошку інакш быў. Асаблівым такім асаблівасцю гэтага хросту была тое, што чалавек як бы так уваходзіў у такі спецыяльны басейн, такі, які меў назву баптыстэрый. Уваходзячы ў яго, ён пагружаўся вось увесь з галавою і выходзіў з другога боку гэтага басейну. І гэта вось азначала тое, што чалавек памірае да гэтага свету, а пачынае жыць для Хрыста, для Божага валадарства. І воды з гэтага басейну, з гэтага баптыстэра ачышчаюць яго ад першароднага граху, але таксама ачышчаюць і ўсіх асабістых грахоў. Так нас вучыць катэхізм каталіцкага касцёла, які кажа, што вось хрост адпускае ўсе грахі.
Часамі былі, канечне, дужыці, вось, напрыклад, ну, не дужыці, але такія... Было тое, што хрысціяне вельмі цанілі вось, і аддавалі такую, ну, вялікую увагу рабілі на хрост. Ведаеце, напрыклад, вось такі быў імператар Канстанцін, які пабудаваў гэты Канстанцінополь, пазней таксама ведаем, Відаванскі эдыкт даў пэўную такую свабоду хрысціянам. Ён меў пры сабе ўвогуле святара, які заўсёды быў пры ім, каб калі будзе якая небяспека смерці, яго хрысціць. Вось ён быў такім прыхільнікам хрысціянаў, яго маці святая Алёна, але вось чакаў таго моманту, калі будзе якаясьці небяспека смерці, каб прыняць хрост, бо ведаў, што хрост дае вось адпушчэнне грахоў. З цягам часу ў гісторыі Касцёла сталася так, што хрысціяне пачалі хрысціць сваіх малых дзяцей. Заўсёды падчас хросту вось падыходжу да бацькоў і хросных і задаю ім гэтае пытанне. Вось чаму вы прынеслі сваё дзіця хрысціць сюды? Вось так робяць каталікі і праваслаўныя, напрыклад, але пратэстанты хрысцяць сваіх дзяцей у дарослым, ну, ўжо не дзяцей, яны кажуць так, што вырасціць і сам прымець хрост. І задаю вось гэтае пытанне, ну чаму мы тады так робім? Чаму мы вось не чакаем, пакуль не вырасціць? Ну, розныя там адказы бываюць. Чаго вы шукаеце ў касцёла, калі пытаюць, чаго вы просіце ў касцёла, да? Некаторыя кажуць здароўе, там, каб ад зглазу нічога яму не было. Ну, але ў старажытнасці было так, што вось менавіта хрысціяне, тыя людзі, якія выбралі сабе як Господа свайго і Бога Хрыста, знайшлі той скарб, тую вялікую жамчужыну, пра якую сам Христос кажа ў Евангеліі. Гэта было самае галоўнае для іх. І любячы сваіх дзяцей, хацелі гэты падарунак аддаць вось сваім дзецям. І на іх вось касцёл даручыў ім гэтую місію. Вось той час катухаменату, які быў перад тым, як хрысцілі, тады, калі хрысцілі дарослых, цяпер гэты абавязак вось менавіта на бацьках. Зараз у нас, вось у нашыя часы, ведаеце, гэта неяк згубілася. Людзі вельмі часта прыходзячы, вось тыя бацькі, якія павінны выхаваць, якія кажуць, што так, у касцёле, тут, вось мы прымаем на сябе гэты абавязак, хросныя кажуць так. Вельмі часта людзі прыходзяць і кажуць, слухайце, а вось можна у нас будзе адзін хросны, ну, праваславны, он такой хороший друг нашай сям'і. Хросны – гэта не сябра вашай сям'і. Хросны – гэта той, хто будзе вам дапамагаць выхоўваць у веры, бо менавіта гэты абавязак вы бярэце на сябе. Вы кажаце тут, перад алтаром, перад Богом, што так, я буду выхоўваць сваё дзіця ў веры. Так, я забавязваюся яму даць гэты дар веры, даць гэтую каштоўнасць. Учора я хрысціў. Ну, цяпер вось каранавірус, стараемся, каб было так, бацькі просяць, каб было менш там людзей, ці таксама ў такіх розных сітуацыях. І ў суботу хросты мы так робім, але это не толькі гэты хрост, але можа быць так і 10 хростаў з падраду, што калі я пачынаю вось менавіта гэты абрад хросту, кажу, во імя Отца і Сына і Духа Святога, то я сам сабе адказваю амэн. Кажу, пан з вамі, у адказ цішына я кажу, ну і з духам маім тады, ну што ж рабіць, ну такая сітуацыя. Вось якая адказнасць нашая цяпер, вось дзесьці загубілася гэтае паняцце таго, што мы павінны быць вось тымі, калі мы хочам хрысціць сваіх дзяцей, то сапраўды мы павінны вось браць на сябе гэты абавязак, таксама і выхаваць сваіх дзяцей у веры. Часамі так ёсць, што сапраўды гэтыя дзеці растуць, і як у сям'і няма ўвогуле ніякай рэлігійнай практыкі, ну, то гэтая ласка хросту. Я, канешне, перакананы, што Бог дзейнічае і сапраўды не пакідае чалавека ніколі у яго жыцці. Але тое, што мы бяром на сябе гэты абавязак, будзем перад Богом за гэта адказваць.
Ну, нашей ситуации я уже не ведаю. Мы, ось сестра Ігнація тут ахвяравалася, і, як ви ведаеце, мы цілий час ось у об'явах кажемо, що хто хоче записатися у нашій парафії до хросту, приходьте до пробища, до мене, порозмовляємо, визначимо дату, але треба пройти 4 хоча б гэтыя рази підрихтовки. І здарається так, що ну, ось настільки не хапає часу, що навіть на такі 4 сустрэчы падрыхтоўкі у нас людзі не змогуць прыйсці. Настолькі занятыя. Ну вось, ці гэта тая каштоўная жамчужына, ці гэта той дар веры, які мы хочам перадаць сваім дзецям. Святы Хрост адкрывае перад намі, як кажуць айцы касцёла, з'яўляецца такою брамаю, калі чалавек уваходзіць у касцёл, калі чалавек мае доступ да іншых сакраментаў. В першую чергу таксама да Еўхарыстыі, магчымасць прыняць Хрыста. Хрост не толькі вось змывае гэтую пляму першароднага граху, змывае таксама ўсе іншыя грахі. Калі вось мы зараз, ну, запытаюся, вы ваду прынеслі? Да, прынеслі. Ну вось старэйшыя асабліва ведаюць пра ваду, малодшыя, можа, не. Ёсць яшчэ там хіба у краме некалькі бутэлек засталося. Сёння вось свята Хрысту-Пана таксама пасвячаем гэтую ваду, пасвячалі яе на 3 каралі, на святааб'яўленне Пана. І часамі з гэтай вадой у нас вось асвечанай, як кажуць некаторыя, свянцонай ці святой вадой, ну не, вада поблагаславленая, яна асвечаная, з'яўляецца вось тым, што нагадывае нам уласны хрост. Калі мы ўзгадываем вось той хрост, калі мы не маглі, можа, мы былі як малыя дзеці прынесены ў касцёл. Можа, хтосьці ў дарослым узросце. Але гэта вось той момант, калі нас акрапляем, калі мы самі акрапляем, часамі хрысціяне ставяць гэтую ваду пры выхадзе з дома і, робячы знак крыжа, узгадваюць свой уласны хрост і адракаюцца ад граху. Адракаюцца ад усяго злога. Вось тое, аб чым мы кажам падчас святога хросту. І гэтае значэнне вось мае асвечаная вада. Так сама, каб памятаеце, каб не надаваць вось такую нейкую магічныя нейкія вось здольнасці да гэтай вады. Не рабіць з яе пэўных такіх нейкіх магічных рытуалаў. Сёння варта падчас вось гэта, калі ўзгадваем хрост Пана, таксама ўзгадаць наш уласны хрост і ўзгадаць усіх тых, хто прычыніўся да нашага хросту. Тых, хто вось прынёс нас у святыню, тых святароў, якія нас хрысцілі. Таксама ўзгадаць тое месца, можа, дзе мы былі ахрышчаны, той касцёл, можа, хтосьці дома. Падзякаваць Богу за гэтую ласку, за той дар веры, які мы атрымалі, за гэтую магчымасць удзельнічаць у святых сакраментах, за гэтую магчымасць увогуле быць зараз тут. Памятайце таксама ў сваіх малітвах вось аб гэтым, аб вашых блізкіх, аб тых, хто можа настойваў на гэтым хросце, каб вось быў гэты чалавек ахрышчаны. Памятайце аб тых, хто можа з'яўляецца, для каго вы з'яўляецеся хроснымі бацькамі. Ці выконваем мы гэты абавязак, ці дапамагаем мы вось менавіта нашым тым хросным сынам ці дачкам, ці памятаем пра іх у малітве. Няхай гэтае свята будзе для нас вось такім святам аднаўлення нашых хросных абяцанняў. Каб мы яшчэ больш імкнуліся да Хрыста, каб мы былі ўдзячныя за ўсе гэтыя ласкі, якія атрымалі. Амен. Зараз вызнаем нашу веру. Веру ў адзінага Бога, Отца Всемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага, адзінага Пана Ісуса Христа, Сына Божага адзінароднага, і над усімі векамі, святого святла, Бога справдного, Бога справдного, родженого, а не створеного, одиносутного,
Ён для нас, людей, и для нашего избавления зашел с неба и утворился от Духа Святого с Девы Марии и стался человеком, укрыжованный так само за нас при Понтском Пилате, был замучен и на третий день воскрес, поводно Писание, зашел на небо, да ведь проворачивается, зло придет судить живых и померных, Его владарству не будет конца, веру в Духа Святого, Пана и Животворца, як и зайца, кому разум лицо, належить поклонение и хвала, який промовляв раз пророком, веру в один и святый католицкий апостольский костел, прощение могу, и воскрешение померу, життя вічного у будучому світі. Да Єзуса Христа, нашого Збавця, який з'являється світлом світу, з довіром узнесем наші молитви. Молимся за Христовы касцёл, каб праз хрост Ён нараджаў новых дзяцей для жыцця ў ласцы. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за святого Айца, каб, пашыраючы ў свеце праўду Євангелія, Ён дапамагаў людям прыйсці да адзінага і праўдзівага Бога. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за бацькоў, якія жадаюць пахрысціць сваіх дзяцей, каб разумелі адказнасць за іх рэлігійнае выхаванне. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за хрысціянскіх місіянераў, каб, абвяшчаючы добрую навіну, яны памяталі пра культурныя каштоўнасці таго народа, сярод якога працуюць. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за моладзь, каб яна мудра і разважліва карысталася сродкамі масавай інфармацыі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас, тут сабраных, каб мы былі ўдзячныя Богу за ласкі, атрыманыя падчас святого хросту. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Боже, які праз прыйсце Твайго Сына разганяеш цемру граху і смерці, выслухай нашыя малітвы і ўчыні, каб, перамагаючы зло добром, мы былі ў свеце сведкамі святла. Праз Христа, Пана нашага. Милый Сын
Молитесь, браты и сестры, как мою и вашу ахвяру принял Бог, Отец Всемогутный. Боже наш Ойче, прими гэтыя дары, якія прыносім на ушанаванне аб'яўлення Твайго умілаванага Сына, з ласкі Тваёй няхай перамяняюць яны у ахвяру Хрыста, які пажадаў змыць грахі свету, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Пан з вами. Угору серця. Подякуем Пану Богу нашему. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойче, усемагутны вечны Божа, Ты ў цудоўных знаках на Ярдане аб'явіў нам таямніцу новага хросту. Твой голас прагучаў з неба, каб мы паверылі, што Твоё слово прабывае сярод людзей. Духам Святым, які зышоў у выглядзе галубкі, Ты намасціў Хрыста, Твайго слугу алеем радасці, і паслаў яго абвяшчаць добрую вестку убогім. Таму з анёламі ў небе мы праслаўляем Цябе на зямлі, разам з імі ўсклікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, осанна на вершинах, благословенный Твой, кто приходит в имя Бога. Осанна на вершинах. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці, таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апостолу Духа Святога, праз Христа пакорна просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целом і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно,
Памятай, Пане, про касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце. Удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Казімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Богородицей Паннай Марыяй, со святым Юзефам яе абраннікам, со святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе, праз Сына Твайго Езуса Христа. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ойче Всемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала, праз усе векі вечныя. Сын Божий стаўся чалавекам, каб мы маглі стаць дзецьмі Божымі. Таму поўнай удзячнасці асмеліваемся казаць: Ойче наш, который ёсць у небе, свяціся імя Твое, прийди поводарство Твое, будь воля Твоя, у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в спокусу, а избавь нас от зла. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа. Пане Езу Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грахи наши, але на веру Касцёла Твоего, и будь ласкавы згодна з Твоей волей, адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана нехай заўсёды будзе з вами. Перадайце ближнему знак супакою. Вось баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты увайшоў до мяне, але скажи толькі слово.
Молимся. Милосердный Ойче, подмацованные святыми дарами, покорно Тебе просим, как верно слухаючи Твоего Сына. Мы заслужили называться детьми Божьими и соправды были ими. Праз Христа, Пана нашего. Слухаем объявы. Вялікі дзякуй за кожную ахвяру, за дапамогу на карысць касцёла, кляштара. Асабліва падзяка тым, хто на гэтым тыдні прабіраў касцёл і ачышчаў уваход ад снегу. За добро і малітву, нехай узнагародзіць вам Пан Езус і святы наш Айцец Францішак. На гэтым тыдні адзначаем у аўторак 12 студзеня успамін святого Бернарда з Карлеоны, монаха, у суботу 16 студзеня успамін святого Берарда і паплечнікаў, першых францішканскіх мучанікаў. Нагадваем таксама пра тое, што ад Новага года ў нашым касцёле адбыліся невялікія змены святых імшаў. Кожны дзень раніцай будзе святая імша о 8 гадзіне і 18 гадзіне вечарам. Па панядзелках застаецца святая імша толькі о 18 гадзіне вечарам. Яшчэ такая аб'ява у сувязі з трываючай пандэміі каранавірусу, душпастарскага наведвання сем'яў, як гэта было звычайна, ў гэтым годзе не будзе. Сёлета будзем запрашаць вернікаў з канкрэтных вуліц нашай парафіі на вячэрнюю святую імшу о 18 гадзіне. Увесь наш горад, тыя вёскі, якія да нас належаць, будуць падзеленыя. Мы будзем абвяшчаць, якія вуліцы могуць прыйсці на гэтую святую імшу. На заканчэнне святой імшы атрымаеце благаслаўленне вашых сем'яў. Такая вось форма сустрэчы у гэтым годзе, на жаль, праз гэтую эпідэмію каранавірусу. Можна таксама будзе пасля імшы вось гэтай задаць нейкія пытанні, вырашыць тыя складаныя сітуацыі, якія ў нас ёсць у нашых сем'ях. На наступным тыдні ўжо будзе вісець гэтых графік святых імшаў. Мы будем падзеленыя па вуліцах, там, напрыклад, вуліца будаўнікоў ці вуліца Францішка з Караны, тады вось будзем ведаць, на які дзень трэба будзе прыйсці, каб разам памаліцца ось у інтэнцыі нашых сем'яў. Таксама хачу вось зараз, можаце ўжо патрошку начинаць шуршэць гэтымі пакетамі, даставаць ваду. Што з ёй рабіць? У міждычасе скажу, што вось з гэтай вадой, як я ўжо казаў, што хрысціяне маюць звычай, калі зараз проста няма вады тут вось, як уваходзілі ў касцёл. Вядома, гэта ўжо з вясны, памятаеце, эпідэміячная сітуацыя. Але ў вашых дамах вы можаце гэты звычай практыкаваць, выходзячы з дома і прыходзячы дамоў, таксама вось мець гэтую ваду дзесьці блізка, каб зрабіць гэты знак крыжа. Таксама гэтай вадой можаце вось зараз, паколькі няма гэтага душпастарскага візіту і мы не наведваем вашыя дамы, самі паблагаславіць таксама вось ваш дом праз малітву, нават кажучы тваёй абароне, вось пад тваю абарону, і падчас гэтага таксама акрапіць сваё жыллё. Даставайце ваду, я удзялю вам благаслаўленне. Яшчэ хочу толькі сказаць адну рэч, што калі хтосьці там забыўся, вось уже бачыце, што ў краму пачалі лётаць, там ёсць гэтая асвечаная вада, таксама можна пасля святой імшы, і я будзе таксама ў краме ўзяць, калі хтосьці забыўся. Все, достали? Неяк ціха. Звичайно, було так шуршелі. Хрысціяне ўсходу адзначаюць успамін хросту ва ўрачыстасць аб'яўлення Пана. Мы, паводле рымскага абраду, адзначаем таямніцу хросту Пана сёння, у нядзелю пасля аб'яўлення Пана. Молимся. Боже наш Ойче, Твой адзінародны Сын увайшоў у воды Ярдана і прыняў хрост з рук святога Яна, свайго папярэдніка. Святы, бязвінны, беззаганны Езус не патрабуе ачышчэння,
Аднак пажадаў прыйсці праз гэтае абмыццё, каб асвяціць ваду, якая ў сакраменце хрусту павінна была стаць крыніцаю нашага ачышчэння. Благаславі гэтую ваду, якую мы будзем акропленыя на знак пакаяння і якой будзем акрапляць нашыя памяшканні і рабіць на сабе знак крыжа. Няхай гэтая вада нагадае нам прыняты хрост, праз які мы акунёмся разам з Христом у яго смерць і ўваскрэслі з ім да новага жыцця. Ойча, падтрымлівай нас сваёй ласкаю, каб мы, верныя Духу Святому, заўсёды жылі, як тваі усыноўленыя дзеці, якіх ты ўпадабаў, праз Христа, Пана нашага. Прыміце Божае благословение. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай вас благословить Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в супокое Христа. Святый Архангеле Михайле, бережи нас у змагання, супроть спокусов и паст.